Вітаю, спадарства. У ефіры галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале Белсат. У студыі Вольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў. Вызвалілі, каб ізноў пасадзіць. Караюць тых, хто найбольш публічны суткамі, тым, хто менш публічны, тых штрафамі. Ну, штрафы велізарныя. Беларуская феміда лютуе ўжо трэці дзень. Цёмная справа з чорнаю скрыняй. Ідэальна, каб Іран аддаў яе кампаніі Боінг, але калі аддадуць Францыі ці іншай краіне, гэта таксама будзе някепска. Іранская версія катастрофы ўкраінскага Боінга не супадае з меркаваннем незалежных экспертаў. І распавядзем пра тэхналогіі будучыні. Я з гонарам прэзентую вам наш канцэпт электроннага самалёта. Ён ідэальна пасуе для пералётаў у горадзе. А што прэзентавалі беларусы на выставе ў Лас-Вегасе? Сказаў «Жыві Беларусь» за краты. Прачытаў літаратурны твор пра любоў да радзімы – штраф. За ўдзел у пратэстах супраць інтэграцыі з Расіі на лаве падсудных аказаліся не толькі патрыёты-пісьменнікі, выкладчыкі, актывісты, але і тыя, каго ўвогуле не было на акцыі. Пра трэці дзень судоў Галіна Бакунчык. Паэт Уладзімір Некляеў і пісьменнік Уладзімір Арлоў – творцы, чые імёны вядомыя не толькі ў Беларусі. Іхнія кнігі на паліцах кнігарняў і бібліятэк. Сёння абодвух судзяць тут, у Ленінскім раённым судзе сталіцы, за тое, што выйшлі на вуліцы ў абарону незалежнасці Беларусі. Уладзіміра Арлова судзілі ўпершыню ў жыцці і ўпершыню за чытанне на плошчы свайго твору «Незалежнасць гэта». Эсэ пісьменнік зачытаў і ў судзе, вынік якога 540 рублёў штрафу. Што праўда, спадар Уладзімір падрыхтаваўся і да горшага. На працэс прыйшоў з гэтак званымі соднявымі сушкамі. У судзе здарыўся цікавы прэцэдэнт. Па сутнасці, мяне судзілі за чытанне літаратурнага твора. Я ў нашай найноўшай гісторыі не памятаю такіх прыкладаў. Прэцэдэнт – тое, што было і на іншых судах над абаронцамі незалежнасці Беларусі. Паэта Уладзіміра Некляева аштрафавалі на 810 рублёў у ягоную адсутнасць. А палітыка Юрася Губарэвіча звінавацілі ў тым, што ён даваў інтэрв'ю журналістам і пакаралі такім жа штрафам. Некіх іншых доказаў удзелу менавіта не было. То есть справы пастаўлены на канвеер. Ліцэнты дасылаюць пустыя паперкі, суддзя ўжо загадзя ведае, які штраф яна павінна вынесці. Журналістку газеты «Новы час» Дзіяну Сірадзюк, якую напярэдадні ўзнагародзілі прэстыжнай праваабарончай прэміяй, у судзе звінавацілі ва ўдзелі ў пратэстах, хоць на месцы падзеяў яе не было. Пратакол усё ж вярнулі на дапрацоўку, але журналістка не цешыць сябе надзеяй на станоўчы вынік. Я не здзіўлена варыянтам штрафу, таму што нашы суды працуюць не па справядлівасці, не па законах, а па спушчаных нейкіх загадах. Штрафамі ад 810 да 1350 рублёў сёння пакаралі Вольгу Кавалькову, Ніну Багінскую, Ганну Шапуцьку, Святлану Коваленку, Маю Навумову і шмат іншых палітыкаў ды актывістаў. То, што власть пытаецца вот этими постсудамі заглушыць попытки возможности людзей сабірацца в знак протеста, то есть это очевидно, достигнет ли власть этих целей, я не знаю, я думаю, что это не первая волна преследований. Посмотрим. Яшчэ да завяршэння трохдзённага судовага канвееру ініцыятыва BY Help абвесціла збор сродкаў на выплаты штрафаў для абаронцаў незалежнасці Беларусі. Галіна Бакончык, Белсат. Тых жа пратэстоўцаў, якія ўжо адбылі пакаранне за ўдзел у антыінтэграцыйных акцыях пратэсту, і зноў кінулі за краты. Актыўных караюць штрафамі, а самых актыўных і штрафамі, і сотнямі ў ізалятары. Пра крывадушную беларускую феміду Александр Папко. Палітык Павел Севярынец не бачыў жонкі і сына 15 дзён. За акцыю дзеля абароны незалежнасці Беларусі 7 снежня яго пакаралі арыштам. Маю 14-ю камеру некалькі дзён перад гэтым утрымлівалі бездомных. Ясна, што бездомныя з вошамі. Не давалі пісьменніку Севярынцу асадкі. Тры ручкі ў мяне атабралі пры даглядзе асабістых рэчаў. Ну і ўрэшце рэшт апошнія двое сутак да нас запіхнулі чалавека з белай гарачкай. У яго былі там разнастайныя фантазіі, ён калабродзіў па ўсёй хаце, днём, ноччу, і фактычна мы дзве начы не спалі. Это сумна, канешне, таму што ўсе дзень народзіна, новы год, раство, ўсё прайшло там.
Вось у чаканні. Адзіная рада, што заўтра ў нас гадавіна шлюбу, то вот мы разам, я спадзяюся, пабудзем хаця б адзін дзень тут. Аднак усяго праз 5 гадзінаў пасля вызвалення суд савецкага району Менску выдаў новы вердыкт. Яшчэ 30 дзён арышту і 2625 рублёў штрафу за акцыі 20 і 21 снежня. Арышт за абарону незалежнасці атрымаў і Дмітрый Казлоў. Аршанскі блогер, вядомы пад псеўданімам «Шэры кот». Сябры з Воршыды Менску прыехалі сустракаць яго пасля 15-дзённага арышту. Аднак з брамы аршанскага ізалятору часовага ўтрымання Дмітрый так і не выйшаў. Пра лёс блогера сябры даведаліся толькі пасля таго, як падалі заяву аб ягоным знікненні, адрэагаваў міліцыянту цывільным. Паглядзеў маю заяву, сказаў, што Дмітрый Казлоў знаходзіцца ў іх, што ён адбывае адміністрацыйны арышт па іншай пастанове. Агулам 30 дзён за кратамі правядзе і блогер ютуб-каналу «Страна для жызні» Сяргей Ціхановскі. Заўтра гомельца павінныя былі вызваліць з-пад арышту за ўдзел у пратэсце 21 снежня. Аднак суддзя Аляксандр Мохараў прысудзіў Ціхановскаму яшчэ 15 сотняў. Не знаю, наверное, уже Лукашенко с Путиным договорились, и уже не надо, чтобы был какой-то шум, да, нефть, газ уже, наверное, по цене договорились. Милицианты обвинователи блогера у тым, что он выкрикывал «Живе Беларусь» и махал стягом, хоть Тихановский весь час вел живую трансляцию. Штраф не дают, ничего, ты же видишь. Удзельнікаў акцыі дзеля абароны незалежнасці караюць, бо ўлады баяцца грамадзянскай актыўнасці, канстатуе праваабаронца Ігар Казмярчак. Гэтыя пратэсты, хай яны і за харошую ідэю, але зусім на тармазах спускаць немагчыма было, вось зараз і караюць. Тых, хто найбольш публічны суткамі, тым, хто менш публічны, тых штрафамі. Ну, штрафы велізарныя. 1530 рублёў штрафу столькі прысудзілі Алесю Чахольскаму. Ён адзін з нямногіх грамадскіх актывістаў, якога пасля вызвалення з-пад арышту ўлады не пакаралі паўторна. Згодна 356 артыкула, пункт 2 Крымінальнага кодэксу Рэспублікі Беларусь, называецца «Это здрада дзяржавы». Все гэтыя людзі, якія затрымлівалі, якія складалі пратаколы, якія судзілі, падлягаюць гэтаму крымінальнаму артыкулу. Таму што я бараню незалежнасць, а яны дзейнічаюць у інтарэсах чужой дзяржавы, Расейскай Федэрацыі. Мітынгі 6 дзеля абароны незалежнасці Беларусі прайшлі ў Менску 7, 8, 20 і 21 снежня. Іх удзельнікі перакананыя, калі план паглыблення інтэграцыі з каралём, які так і не быў агучаны, падпішуць, ён прывядзе да паглынання Беларусі Расеі. За ўдзел у пратэстах, штрафамі ды арыштам улады пакаралі больш за 40 чалавек. Аляксандр Папко, Белсад. Смяротны вырак агучыў Магілёўскі абласны суд двум жыхарам Чэрыкава. Братоў Косцевых, 21-гадовага Іллю і 19-гадовага Станіслава, абвінавацілі ў жорсткім забойстве мясцовай настаўніцы і падпалі ейнага дому. Тут сажалеем іх на браці. Панімаем прекрасна іх боль. Знаем, усё прекрасна. То, што зелана, ўжо назад не вернуць, нічого не змінуць. Назначить исключительную меру наказания смертной казнью. Расстрел. Они догнали ее, били, резали на улице. Так я их должна прощать. Они сожалеют об одном, что ее не утопили и подожгли дом, что не сгорел дом. Они больше ни о чем не сожалеют. Ни о чем. Резонансное злочинство отбылось летась у Красовику. У доме на ускрайку Чэрыкава после пожару нашли тело 47-годовой жанчыны со шматликими ножевыми ранениями. Неузабаве затрыманные браты Костевы признались у забойстве. Поводле следства помеж братами да іхнаю былою настаўніцаю быў канфлікт. Жанчына паведаміла праваахоўнікам, што сестра Косцевых не выконвае бацькоўскіх абавязкаў і праз гэта сям'ю паставілі на прафілактычны ўлік. На смяротным прысудзе настойвала дзяржаўная абвінаваўца Вольга Іванова. Суддзя Міхаіл Мельніков гэтую меру задаволіў. Пра справу выказваўся ў тым ліку Аляксандр Лукашэнка, назваўшы абвінавачаных падонкамі. З 1990 года ў Беларусі расстралялі больш за 400 асуджаных на смяротнае пакаранне. Апошні смяротны прысуд выканалі менш як месяц таму. Беларусь ввяла экалагічны падатак на транзіт нафты па сваёй тэрыторыі. Адпаведны ўказ падпісаў Аляксандр Лукашэнка. Падатак на прыбытак мае скласці 50%, паведамляе прэс-служба кіраўніка краіны.
Тлумачыць, што гэтыя сродкі неабходныя для ліквідацыі імаверных экалагічных наступстваў у выпадку аварыі на нафтаправодзе ці іншых непрадбачных сітуацыяў, звязаных з перамяшчэннем нафты і нафтапрадуктаў па тэрыторыі нашай краіны. Паводле крыніцы агенцтва Reuters, Беларусь таксама прыпыніла экспарт уласнай нафты, каб загрузіць свае нафтаперапрацоўчыя заводы, якім не стае сыравіны. Масква і Мінск канца мінулага года не могуць дамовіцца пра кошты расійскай нафты для Беларусі. Праз гэта расійскі экспарт у Беларусь спынены, але транзіт нафты праз нашу краіну ў Еўропу працягваецца. Іран прадаставіць Украіне чорныя скрыні, але Тэгеран адхіля абвінавачэнні ў тым, што іранская ракета расійскай вытворчасці збіла украінскі Боінг. Тым часам міжнародныя следчы ўжо знайшлі вайсковую базу, адкуль зенітная ракета магла быць выпушчаная. У справе разам з экспертамі разбіраўся Яраслаў Сцешак. У Канадзе жалобныя мерапрыемствы. 63 пасажыры Боінга, які разбіўся пад Тэгераном, канадцы, у тым ліку студэнты і выкладчыкі іранскага паходжання, якія вярталіся дадому з канікулаў. Сваякі загінулых маюць права ведаць, што адбылося, заявіў кіраўнік канадскага ўраду. У нас ёсць інфармацыя выведкі з шматлікіх крыніцаў, як ад нашых саюзнікаў, так і ад уласнай выведкі. Гэтыя звесткі паказваюць, што самалёт збілі іранскую ракетай класу «Земля-паветра». Гэта магло адбыцца ненаўмысна. Размова пра дзве ракеты, магчыма запушчаных зенітна-ракетным комплексам ТОР-М1 расейскай вытворчасці. Сістэма ТОР скіраваная супраць крылатых ракетаў, беспілотнікаў ды іншай авіяцыі і можа збіваць усё, што не пазначана сістэмаю «свой-чужы» у аўтаматычным рэжыме. Трапляне ракеты ў самалёт – гэта тое, што кажуць амерыканскія палітыкі. Калі іхная тэорія заслугоўвае даверу, няхай паведаміць у міжнародную арганізацыю грамадзянскай авіацыі. Амерыканскія журналісты са спасылкаю на крыніцы ва ўрадзе паведамілі аб магчымым памылковым спрацоўванні сістэмы іранскай супрацьпаветранай абароны. Два ракетныя пускі зафіксавалі амерыканскія спадарожнікі. Аднак афіцыйныя заявы Вашынгтону вельмі асцярожныя. Яны пакажуць чорную скрыню. Ідэальна, каб Іран аддаў яе кампаніі Боінг. Але калі аддадуць Францыі ці іншай краіне, гэта таксама будзе някепска. Пускі ракетаў трапілі на відэавідавочцаў. Міжнародная расследавальная група «Беллінгкэт» вызначыла тэрыторыю здымкаў. Горад Парант – гэта прадмесце сталіцы на захад ад аэрапорту, адкуль вылятаў рейс Тэгеран-Кіеў. А зенітны комплекс вёў агонь з сакрэтнай базы IRSG. Адразу пасля катастрофы ў сацыяльных сетках з'явіліся фота здымкі насавога абцякальніка ракеты, які мясцовы блогер прыняў за частку самалёта. Потым гэтыя здымкі былі выдаленыя. Цяпер адмыслоўцы спраўджваюць іх сапраўднасць. Існуе поўная каардынацыя паміж нашай супрацьпаветранай абаронай ды грамадзянскай авіяцыі. Персанал грамадзянскай авіяцыі ды вайскоўцы сядзяць побач, таму збіць грамадзянскі самалёт абсалютна немагчыма. Адна з версіяў расследавальнікаў – разлік зенітна-ракетнага комплексу ТОР быў у рэжыме радыёмаўчання і проста не ведаў, што самалёт вылетае не паводле графіку, таму ракеты вылецелі ў аўтаматычным рэжыме. Аўстралія атрымала ўласныя выведныя звесткі, аналагічныя тым, пра якія заявілі прэм'ер-міністр Канады і Злучаныя Штаты. Тое самае пацвердзіла і брытанская выведка. Іранскі рэжым мусіць быць адкрыты міжнароднай супольнасці, уключна з доступам да месца катастрофы. На трэці дзень пасля трагедыі афіцыйны Тэгеран запрасіў Нацыянальную раду авіябяспекі ЗША ўзяць удзел у расследаванні, пасля таго, як на месцы катастрофы адпрацавала цяжкая тэхніка. Не так мусіць выглядаць месца катастрофы праз два дні пасля выпадку, прычыны якога не вызначаныя. Крытыкуюць і версію іранскіх уладаў аб узгаранні адразу двух рухавікоў. На фота і відэа з месца падзення самалёта рухавікі не выглядаюць абгарэлымі. Яраслаў Сцешык, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву» з іншымі тэмамі. Як прымусіць чыноўнікаў дапамагаць людзям у развязанні праблемаў? Адзін з папулярных спосабаў – петыцыі. Стваральнікі праекту «Petitions BY» прэзентавалі прапанову ў законапраект аб зваротах грамадзянаў, якія могуць зрабіць петыцыю ў Беларусі больш эфектыўнымі. Што гэта за прапановы, распавядзе Ксенія Тарасевіч.
Жыхарка Менску Ганна Клімовіч летась даведалася, што ў адзіную беларускамоўную школу ў ейным родным Дзяржынску расійскамоўных класаў набралі болей за беларускамоўныя. Ганна абурылася і стварыла ў інтэрнэце петыцыю. Я стварыла петыцыю, бо ў мяне неабыякавая, в прынцыпе, беларускай мовы і яе лёс, і ў прыватнасці я сама з горада Койданова, ці цяпер Дзяржынск. Петыцыю падпісалі каля 700 чалавек, і ў выніку расійскамоўных класаў у Дзяржынскай гімназіі ствараць не будуць. Сапраўды шмат было падтрымкі ад людзей. Гэта плюс. Таксама ёсць аспект агульнай сітуацыі ў краіне цяпер. Вось, калі ёсць нарастанне незадавальнення, скажам так, русіфікацыі і ўсё, што з гэтым звязана. Грамадскі актывіст і блогер Антон Ватолька кажа, каб петыцыя мела поспех, яна мусіць быць канкрэтнай і патрабаваць дакладнага развязання. Когда мы говорим, необходимо выделить финансирование там для ремонта дороги, шансов, что это обращение будет решено, намного больше, чем мы требуем уволить Шуневича. Паводле кіраўніка платформы Petitions BY Уладзіміра Кавалкіна, паспяховасць петыцыі даволі складана замерыць. Найбольш аб'ектыўны паказнік, ці выканалі ўлады свае абяцанні, хоць бы і праз некаторы час. Вода камень точит, і, скажем так, нету гарантии, что если вы напишете петицию, соберете подписи, то вы решите проблему. Но есть абсолютная 100% гарантия, что если вы не напишете, то ничего не произойдет. За 5 гадоў існавання платформы Petitions BY на ёй стварылі прыблізна 2,5 тысячы петыцыяў, пад якімі паставілі больш за 600 тысяч подпісаў. Цяпер штомесяц на сайце з'яўляецца прыкладна 60 петыцыяў. Паводле стваральнікаў сайту Petitions BY, папулярнасць петыцыяў сярод беларусаў расце. Але праблема ў тым, што заканадаўства не мянялася шмат гадоў. Таму удзельнікі праекту падрыхтавалі ўласны план зменаў у закон аб зваротах грамадзянаў. Яны прапановуюць увесці ў заканадаўства паняцце петыцыя, указваць ідэнтыфікацыйны нумар пашпарта замест адрасу рэгістрацыі, ды зрабіць магчымасць ініцыяваць законы праз электронныя звароты. Усе прапановы можна прачытаць на сайце Petitions BY. Ксенія Тарасевіч, Белсат. Віртуальная рэальнасць становіцца ўсё больш рэальнай. У Лас-Вегасе праходзіць найбуйнейшая выстава спажывецкай электронікі. У ёй беларусы не проста бяруць удзел, але нават атрымалі ўзнагароду за ўнікальную распрацоўку. Што ўразіла замежнікаў і якія тэхналогіі бліжэйшым часам могуць змяніць свет, распавядзе Кірыл Смяглікаў. Кампанія з беларускімі каранямі Tesla Suite трэці год прыязджае на выставу CES у Лас-Вегасе. Гэтак летась яны атрымалі ўзнагароду за касцюм для віртуальнай рэальнасці, а сёлета ўзялі чарговы прыз. Мы прывезлі перчатку нашу, которую мы паказваем дальше. І перчатка дазваляе па-новаму ашчуціць віртуальную рэальнасць, віртуальныя аб'екты. Мы дазваляем датронуцца, мы даем можнасць датронуцца до аб'екта, пачувствуць яго упругасць і пачувствуваць текстуру аб'екта. Также мы дополнительно представляем биометрические сенсоры, которые позволяют замерять и давление крови, и изменения, и различные другие параметры. Агулам же девайс дозволяет вымерять до 82 медицинских параметров. Стенд компании користается великой популярностью, бо виртуальная реальность, для якой белорусы створают костюмы, пальчатки, есть одним из самых перспективных технологичных трендов будучини. Яшчэ адзін важны кірунак – электрычныя аўты. Так Mercedes паказаў футурыстычны канцэпт Vision AVTR. Ён цалкам аўтаномны і можа праехаць 700 кіламетраў на адным ладаванні. Дызайнеры натхняліся фантастычным фільмам «Аватар» і канцэпцыяй тэхналагічнага яднання з прыродай. Галоўныя дызайнеры з Мерседесу распрацоўвалі шмат аўтаў для ўсіх 4 фільмаў «Аватар». І цяпер яны стварылі нешта сваё. Ім падабаецца гэты праект, ім удалося аб'яднаць колеры, крывізну, прыродныя якасці, якія ёсць часткай філасофіі. Па-моему, гэта вельмі крута. А кампанія Hyundai Motor разам з перавозчыкам Uber паказала ўласнае бачанне свету аэратаксовак. Я з гонарам прэзентую вам наш канцэпт электроннага самалёта. Ён можа перавозіць да 4 пасажыраў з пілотам і ідэальна пасуе для пералётаў у горадзе, але можа таксама абслугоўваць жыхароў сельскай мясцовасці. Паўднёва-карэйская кампанія разлічвае запусціць камерцыйныя палёты на ўласнай таксоўцы ў 2028 годзе. Што ж да трэндаў, якія ўжо прыйшлі, то тут пануюць дысплеі, гнуткі для дому і мабільных прыладаў, а таксама звычайныя вельмі вялікіх фарматаў і разрознення.
Гэта наш 292-цалёвы модульны майкра-лэд-дысплей пад назвай «Сцяна». Ён цалкам модульны і дае карыстальніку магчымасць вызначыць, наколькі вялікі і шырокі ён будзе. Таксама буйныя кампаніі і невялікія стартапы не забыліся пра мінулагоднія трэнды і традыцыйна дэманстравалі шматлікія варыяцыі на тэму робататэхнікі, медыцыны і тэхналогій штучнага інтэлекту. Кірыл Смяглікаў, Белсат. Надвор'я пакуль ні чалавечы, ні штучны інтэлект дакладна не прадказвае. Але больш-менш ужо вядома, у другой дэкадзе студзеня снежных гурбаў не будзе. Сіноптыкі прагназуюць павышаную тэмпературу. А якія менавіта паказнікі будуць заўтра, пабачым на мапе надвор'я праз момант. Я на гэтым развітваюся. З вамі была Вольга Старасціна. Усяго вам самага добрага. Беражыце сябе.